Мяне зовут Зміцер Ягораў, і я працую ў камунікацыях фонда Байсол. Таксама апошнія некалькі гадоў я кансультую рознага кшталту арганізацыі і ініцыятывы ў краўдфандынгавых кампаніях. У папярэдняй лекцыі мы з вами разбіраліся з платформамі, як выбраць, колькі каштуе, якія падатковыя наступствы. Гэта быў фундамент, а цяпер час будаваць сцены, але абавязкова з вокнамі, праз якія да вас можна зазірнуць, і з дзвярыма, праз якія можна да вас зайсці. Я кажу пра тое, што вырашае, ці кампанія будзе мець поспех. Паводле даследаванняў польскай платформы Помагам.pl з 2025 года з выбаркай больш за 1000 чалавек, каля 60% донараў прымаюць рашэнне пад уздзеяннем эмоцыяў. 56% аддаюць перавагу падтрымаць канкрэтных людзей, а не абстрактнай арганізацыі. І самае натхняльнае, 25% кажуць пра тое, што маглі б даваць больш, калі б іх пра гэта часцей прасілі. Краудфандынг – гэта магчымасць запрасіць людзей стаць часткай таго, ва што яны вераць. Даць ім магчымасць зрабіць штосьці важнае разам з вамі. І камунікацыя – гэта той інструмент, праз які гэтае запрашэнне гучыць. Колькі людзей яго пачуюць і адгукнуцца, залежыць ад таго, як вы яго сфармулюеце і калі адправіце. У гэтай лекцыі будзе 6 блокаў. Першы – аўдыторыя. Як яе рыхтаваць яшчэ да старту. Другі – месседж і упакоўка. Як сфармуляваць так, каб людзі захацелі далучыцца. Трэці – дынаміка кампаніі. 3 фазы і логіка кожнай. Чацвёрты – каналы камунікацыі, якія працуюць і як іх камбінаваць. Пяты – апдейты падчас кампаніі, як падтрымліваць сувязь з тымі, хто ўжо падтрымаў вас. І апошні блок прысвечаны чэк-лісту, з якім вы зможаце правесці свой праект праз усе гэтыя этапы. Аўдыторыя да запуску – гэта аснова. Самая распаўсюджаная платформа ў краудфандынгу думаць, што аўдыторыя з'явіцца адразу пасля запуску. Мы адкрываем старонку збору, публікуем пост і чакаем. Але платформа – гэта не крама з пакупнікамі, якія ходзяць па залях і шукаюць, каму аддаць грошы. Аўдыторыю трэба прывесці з сабой. І яе трэба рыхтаваць загадзя, да таго, як з'явіцца кнопка «Падтрымаць». Ёсць паняцце, якое я называю ядро падтрымкі. Гэта 20-30 асобаў з вашага бліжэйшага кола. Сябры, калегі, удзячныя чытачы, партнёры. Яны заданацяць у першы дзень. І не таму, што ўбачылі рэкламу, а таму, што давяраюць вам асабіста. Першыя 24-48 гадзінаў кампаніі – гэта не час для новай аўдыторыі, гэта час для тых, хто ўжо вас ведае. Іх данаты ствараюць імпульс і сацыяльны доказ. Калі іншыя людзі ўжо падтрымалі, значыць, гэта варта ўвагі. Як жа збудаваць такое ядро? Мая парада – дзяліцеся сваёй ідэяй. Збірайце фідбэк. Не бойцеся распавесці пра тое, што вы хочаце зрабіць. Наўрад ці вашу ідэю хтосьці скрадзе. Але вы зможаце паведаміць ядру пра сваю ініцыятыву і, што яшчэ самае цэннае, сабраць зваротную рэакцыю. Тут я хачу распавесці пра метад глыбіннага інтэрв'ю. Нават 5-7 шчырых размоваў з людзьмі дадуць вам больш інсайтаў, чым любая аналітыка. Гэтая лекцыя не той момант, каб падрабязна распавядаць пра глыбіны інтэрв'ю. Вы можете знайсці гэтую інфармацыю самастойна або звярнуцца непасрэдна да мяне ўжо пасля навучання. Акрамя інтэрв'ю ёсць хуткія інструменты. Апытанні ў соцсетках, аналіз каментароў пад вашымі публікацыямі, просты Google форм з 3-4 пытаннямі. Галоўнае, вы хочаце зразумець адно. Чаму менавіта гэты чалавек дасць вам грошы? Не ці падтрымае ён добрую справу, а чаму менавіта ён, менавіта цяпер і менавіта вам. Калі вам падаецца, што вы і так ведаеце, раю зрабіць гэтыя даследаванні. Нашы ўяўленні і чаканні вельмі часта могуць адрознівацца ад рэальнасці і чаканняў іншых рэальных людзей. Дарэчы, тыя, хто удзельнічае ў вашым даследаванні, ці гэта глыбіннае інтэрв'ю, ці анкетаванне, ці Google формы, патэнцыйна ўжо вашы ахвярадаўцы, якія ўжо адчуваюць дачыненне да вашага праекта. Даследаванне аўдыторыі таксама дапамагае ставіць рэалістычную фінансавую мэту. Калі вы ведаеце, колькі ў вас патэнцыйных донараў і які сярэдні данат у гэтай групе, мэта перастае быць загадкавай. Месседж і упакоўка. Ёсць адна рэч, якую даследаванні пацвярджаюць зноў і зноў, якую я бачу на практыцы. Людзі падтрымліваюць людзей, а не праекты. Не місію, не арганізацыю, не справу, а канкрэтнага чалавеку, якому яны давяраюць і чый голас яны пазнаюць. Асабліва гэта датычыць ядра. Гэта значыць, што самы важны элемент вашага камунікацыйнага месседжа – гэта не апісанне праекта, а ваш уласны жывы голас. Жывы, шчыры, непасрэдны. Любы тэкст кампаніі, ці гэта апісанне на старонцы збору, ці пост у соцсетках, ці асабістае паведамленне мусіць адказваць на 3 пытання. Першае – што вы робіце? Другое – чаму гэта важна і важна менавіта цяпер? І трэцяе – чаму мне, канкрэтнаму чалавеку,
варта далучыцца. Калі хоць адно з гэтых пытанняў застаецца без адказу, тэкст не спрацуе. Ёсць простая структура, якая дапамагае сабраць усё разам. Мы робім А, таму што Б, і нам патрэбная ваша падтрымка менавіта цяпер, таму што С. А цяпер давайце паглядзім на два варыянты аднаго і таго ж па сутнасці месседжу. Першы. Наш праект займаецца захаваннем беларускай культуры ў эміграцыі. Мы выдаем кнігі, арганізоўваем мерапрыемствы. Падтрымайце нас. Як вам? Нібыта ўсё зразумела і ясна, але адначасова з гэтым слова як пясок скрозь пальцы. Другі. Мы выдаем беларускія кнігі ў Варшаве, таму што калі іх не выдаваць тут, іх могуць не выдаць нідзе. Зараз у нас ёсць 3 творы, якія чакаюць. Калі вы хочаце, каб яны сталі кнігай, вось спасылка. Ужо лепш. І асабіста мне захацелася, калі не заданаціць, то прынамсі даведацца, што ж гэта за 3 творы, якія чакаюць. Апошняе пра упакоўку – гэта тон. Пішыце так, як вы тлумачылі б сябру за кавай. Без канцылярскай мовы, без пасіўных канструкцыяў, без словаў «дадзена ініцыятыва накіраваная на». Калі вы чытаеце свой тэкст у голас, і ён гучыць не як вы, перапішыце. Голас аўтара – гэта і ёсць упакоўка. Дынаміка кампаніі – 3 фазы. Краудфандынговая кампанія – гэта нероўны працэс, дзе кожны дзень прыносіць аднолькавы вынік. У яе ёсць прадказальная дынаміка. Гэта моцны старт, абавязковы спад у сярэдзіне і фінальны рывок. Гэтую крывую бачаць усе платформы і ўсе аналітыкі краудфандынгу. Добрая навіна, калі вы ведаеце пра гэтую дынаміку загадзя, вы можете яе спланаваць і не панікаваць у сярэдзіне кампаніі, калі данаты запаволіваюцца. Тут бы я паставіў зорачку. Мы гаворым пра тыповую паспяховую кампанію. Больш гучна можа быць у пабліку пра тыя кампаніі, якія з першых дзён набралі 80%, а ў наступныя дні тэмп проста не спадаў. Але давайце размаўляць пра больш імаверныя і тыповыя сцэнары. І ў гэтым сцэнары першы тыдзень самы важны. Менавіта тут вырашаецца, ці будзе ў кампаніі імпульс. Мэта першай фазы сабраць да 30% ад агульнай сумы. Праект, які адразу набірае траціну збору, выглядае жывым і давераным. Праект, які стаіць на 3-5% праз тыдзень, выглядае як праект, якому ніхто не верыць. Менавіта таму першая фаза – гэта час ядра падтрымкі, якое вы рыхтавалі загадзя. Асабістыя паведамленні, тэлефонныя званкі, наўпроставыя звароты – усё гэта адбываецца ў першыя 48 гадзінаў. Публічныя анонсы ідуць адначасова ва ўсіх каналах, але рухавіком з'яўляецца менавіта асабістая камунікацыя з бліжнім колам. Другая фаза, самая доўгая і самая цяжкая псіхалагічна. Данаты запавольваюцца. Гэта нармальна і прадказальна. Памылка – маўчаць і чакаць. Правільная стратэгія – ствараць новыя інфанагоды, публікаваць гісторыі тых, хто ўжо падтрымаў, публічныя падзякі, паказваць закуліссе вашага праекту і дзяліцца прамежкавымі вынікамі. Аўдыторыя, якая далучылася на старце, становіцца зместам для новай аўдыторыі. Таксама гэта найлепшы момант для калабарацыі. 2-3 партнёры з падобнай аўдыторыі, якія распавядуць пра ваш збор сваім падпісчыкам, могуць даць новы імпульс у момант, калі ваша ўласная аўдыторыя ўжо выгарала. Важны нюанс. Калабарацыя працуе, калі яна арганічная. Партнёр сапраўды верыць у ваш праект, а не проста мяняецца рэпостамі. Аўдыторыя адчувае розніцу. Часам мы пераацэньваем вагу агульнавядомых зорак, напрыклад, музыкаў, блогераў з вялікімі аўдыторыямі. Людзі прыходзяць да іх, таму што яны любяць іх творчасць. Гэта любоў зусім не абавязкова перакінецца на ваш праект толькі праз 1-2 пасты ў соцсетках. Што рабіць? Самім станавіцца зоркамі. Распавядаць пра свой праект адкрыта, шчыра, з імпэтам і шмат. Паверце, ваша энергія прыцягне новых людзей. Фаза 3. Фінальны рывок. Апошнія 48-72 гадзіны кампаніі – гэта зноў пік актыўнасці. Тэрміновасць з'яўляецца натуральна. Людзі, якія адкладалі рашэнне, разумеюць, што час сціскаецца, яго становіцца ўсё менш. І вашая задача нагадаць, вось колькі засталося, вось колькі яшчэ трэба, вось чаму гэта мае значэнне. Фінальнае паведамленне павінна быць асабістым, кароткім і шчырым. Дарэчы, пад канец кампаніі можна яшчэ раз прайсціся па ядру тым, да каго мы звярталіся ў самым пачатку. У фінальнай фазе з'яўляецца яшчэ адзін магутны інструмент – публічная падзяка тым, хто ўжо падтрымаў, нават калі збор не закончаны. І падзяка – гэта не ветлівасць, а таксама камунікацыйны інструмент. Давайце цяпер пагаворым пра каналы камунікацыі. Першае, што трэба зразумець пра каналы, не існуе аднаго універсальнага канала, які даходзіць да ўсіх, але існуе пэўная іерархія. І яна выглядае так.
Асабістае паведамленне заўсёды мацнейшае за публічны пост. Канкрэтны зварот да канкрэтнага чалавека заўсёды мацнейшы за агульны заклік у натоўп. Гэты прынцып вызначае, як вы размяркоўваеце сілы паміж каналамі. Для ядра падтрымкі тых 20-30 чалавек, да якіх залежыць старт, адзіны правільны фармат – гэта асабістае паведамленне. Тэкст напісаны менавіта гэтаму чалавеку. Ён можа быць кароткім, але ў ім мусіць быць імя, мусіць быць тлумачэнне, чаму мы звяртаемся менавіта да яго, і мусіць быць канкрэтная просьба. Такія паведамленні канвертуюцца ў данаты нашмат лепш за любы публічны контент. Адпаведна, тут мы выбіраем месенджеры або e-mail. Дарэчы, цяпер e-mail рассылка ізноў становіцца вельмі эфектыўным інструментам. Людзі стаміліся ад алгарытмаў у соцсетках, ды і прыходзяць яны туды не за тым, каб камусьці заданаціць, а хутчэй за забаўляльным контентам. Так што карыстайцеся мэйламі, калі гэта ўпісваецца ў вашу стратэгію. База e-mailаў – гэта ваш стратэгічны скарб. Я раскажу вам пра два самыя простыя спосабы такую базу сабраць. Першы – апублікаваць просты анонс вашага праекта і заклікаць пакідаць e-mailы для апдэйтаў. Кшталту, калі вы хочаце атрымліваць на мэйл інфармацыю, як усё ідзе, пакіньце адрас тут, і я абавязкова вам напишу. Вы даведаецеся першымі. Другі варыянт – рабіце перад запускам апытанкі. Людзі любяць, калі іх пытаюць пра нешта, любяць уплываць на рэчаіснасць. Напрыканцы анкеты вы можете пакінуць такое ж паведамленне пра апдэйты або наўпрост папрасіць. Калі нашаму праекту будзе патрэбная дапамога парадай, малым донатам або проста удзелам, ці магу я звярнуцца да вас? Калі так, пакіньце свой e-mail. Паверце, калі людзі згадзіліся адказваць на пытанні вашай анкеты, то яны ўжо адчуваюць як мінімум сімпатыю і судачынення, і большасць з іх будзе адкрытая на тое, каб задэклараваць дапамогу. Нават і 200-300 чалавек у базе – гэта ўжо рэсурс, з якім можна працаваць. Асобным каналам таксама можа быць калабарацыя, сумесныя пасты з іншымі творцамі. Галоўнае, каб гэта было натуральна. Каб сабраць усё разам, асабістыя паведамленні – гэта старт. Тэлеграм і e-mail – гэта першыя публічныя крокі. Соцсеткі – гэта ўжо ахоп на старце і фінале. Калабарацыі – гэта сярэдзіна. Кожны канал мае свой момант і сваю ролю. Калі усе яны ідуць адначасова і без сістэмы, яны глушаць адзін аднога, а калі яны ідуць паслядоўна і ўзаемна, узмацняюць сябе. Гэта і ёсць камунікацыйная стратэгія. Апдэйты і камунікацыя падчас кампаніі. Калі кампанія запушчаная, многія аўтары замаўкаюць, бо чакаюць выніку. І гэта памылка. Камунікацыя падчас кампаніі – гэта не справаздача пра прагрэс, а працяг вашай гісторыі. І кожны апдэйт – гэта новы раздзел, што адбылося, каго вы сустрэлі, што змянілася. Людзі, якія ўжо вас падтрымалі, хочуць ведаць, што іх рашэнне мела сэнс. Людзі, якія яшчэ не заданацілі, шукаюць нагоду далучыцца. Аптымальны рытм залежыць ад даўжыні кампаніі. Для кампаніі ў адзін месяц апдэйт раз у 5-7 дзён, плюс абавязкова ў апошнія 48 гадзінаў. Для кампаніі ў 2 тыдні кожныя 3-4 дні або нават часцей. Але запускайце апдэйт тады, калі вам сапраўды ёсць што сказаць, а не таму, што мінуў пэўны тэрмін. Добры апдэйт мае 3 элементы. Першым – гэта лічба альбо факт. Колькі сабрана, колькі засталося, колькі людзей далучылася. Лічбы робяць прагрэс відавочным і матывуюць тых, хто яшчэ не вырашыў. Другое – гэта гісторыя. Хто падтрымаў і чаму, што адбываецца за кулісамі, які ваш наступны крок у праекце. І трэці – просьба або заклік. Што канкрэтна вы просіце зрабіць проста цяпер? Заданаціць, залайкаць, падзяліцца, распавесці сябру. Адзін з найбольш недаацэненых інструментаў сярэдняй фазы – гэта гісторыі саміх донараў. Калі чалавек, які ўжо падтрымаў, расказвае чаму, гэта значна мацнейшы інструмент, чым любы тэкст аўтара. Папрасіце некалькіх донараў адказаць на адно пытанне: чаму вы вырашылі нас падтрымаць? Адказы публікуйце ад іх імя, з дазволу, у выглядзе тэкста або відэа. Гэта і падзяка канкрэтным людзям, і жывы доказ для тых, хто яшчэ вагаецца. Ну і ўласна падзяка. Кожны донар павінен атрымаць асабісты водгук, нават калі гэта кароткае паведамленне ў одну фразу. Давайте цяпер разглядзім тыповыя памылкі і паглядзім на наш чек-ліст. Перад тым, як перайсці да чек-ліста, некалькі назіранняў з практыкі. Калі вы пазнаеце сябе ў адным з гэтых апісанняў, у вас ёсць час скарэктаваць курс. Памылка першая.
Гэта запуск без аўдыторыі. Аўтар спадзяецца, што платформа сама прывядзе людзей або што публічны пост у соцсетках дасць неабходны імпульс. Першы тыдзень праходзіць павольна, лічыльнік амаль не рухаецца, і гэта дэматывуе аўтара і патэнцыйных донараў. Памылка другая – маўчанне ў сярэдзіне. Пасля актыўнага старту многія аўтары замаўкаюць, яны чакаюць фіналу, калі ўжо там яно само назбіраецца. Аўдыторыя за гэты час астывае і адцягваецца на іншыя рэчы. Калі фінальны рывок пачынаецца пасля доўгай цішыны, ён успрымаецца як заклік адчаю, а не як нейкае натуральнае завяршэнне гісторыя. Памылка трэцяя. Нерэалістычная мэта. Вялікая лічба ў мэце збору выглядае амбіцыйна, але працуе супраць вас. Калі лічыльнік доўга стаіць на 20-30%, гэта ўжо такі сігнал недаверу для новых донараў. Лепш паставіць дасяжную мэту, сабраць 150%, чым стаяць на 60% ад завышанай сумы да самага апошняга дня. Памылка чацвёртая. Тон просьбы замест тону запрашэння. Ёсць выразная розніца паміж «дапамажыце нам выжыць» і «далучыцеся да таго, што мы робім». Першы тон выклікае спачуванне, але не натхняе. Другі дае чалавеку адчуванне ўдзелу і сэнсу. Краўдфандынг працуе лепш, калі донар адчувае сябе саўдзельнікам, а не дабрачынцам. Хаця не магу адмаўляць таго, што «дапамажыце выжыць» таксама працуе і часам гэта працуе эфектыўна. Людзі ратуюць. Іншая справа, што паміраць можна адзін, максімум 2 разы. Пасля гэтага ніхто ўжо не паверыць у тое, што ёсць сэнс вас ратаваць. А на завяршэнне гэтай лекцыі я падрыхтаваў для вас чэк-ліст, які будзе трошку падсумаваннем нашай размовы. Я буду пералічваць, а вы загінайце пальцы. Першае. Ядро падтрымкі. Ці у вас ёсць 20-30 канкрэтных людзей, якія ведаюць пра кампанію і гатовы заданаціць у першы дзень? Ці атрымаў кожны з іх асабістае паведамленне ад вас? Другое. Месседж. Ці можаце вы адказаць на 3 пытанні адным абзацам? Што вы робіце, чаму гэта важна зараз і чаму канкрэтны чалавек павінен далучыцца? Трэцяе. Рэалістычная мэта. Ці разлічная мэта, зыходзячы з памеру вашай аўдыторыі і меркаванага сярэдняга даната, а не з таго, колькі вам трэба ў ідэале. Чацвёртае. Контент-план. Ці ёсць у вас план апдэйтаў на все 3 фазы – старт, сярэдзіна, фінал? Ці прадуманы кожны канал для кожнага этапу? Партнёры. Ці ёсць 2-3 партнёры, якія гатовыя расказаць пра ваш збор у сярэдзіне кампаніі? Шостае. Шаблоны паведамленняў. Ці падрыхтаваныя тэксты для асабістых зваротаў да ядра, для публічнага анонсу і для падзякі донараў. Што ж, калі у вас няма поўнасцю 6 адказаў «так», я спадзяюся, што ў хуткім часе яны з'явяцца. Гэта сур'ёзна павысіць вашы шансы на паспяховую кампанію. Краўдфандынг – гэта не пра тое, каб папрасіць грошаў. Гэта пра тое, каб даць людзям магчымасць стаць часткай таго, у што яны вераць. Камунікацыя – гэта не проста абалонка вакол збору, гэта і ёсць сам збор. Калі вашыя словы дакранаюцца да адпаведных людзей у адпаведны момант, астатняе адбываецца само. Поспехаў у вашых пачынаннях.